Гэты сабор сапраўдны архітэктурны цуд. Але не праз прыгажосць, а праз кантроль над натоўпам. І такім метадам пазайздросцілі б нават у Діснейлендзе. Базіліку святога Серніна пабудавалі 1000 год таму, дарэчы, з цэглы. І стаіць яна на шляху Сантьяго де Кампастэла. І паломніку было столькі, што яны літаральна заважалі мясцовым маліцца. Гэта, можаце лічыць, была такая Венецыя тагачасная. Тут вельмі шмат мошчаў святых, і да іх гэтым усім паломнікаў патрэбны быў нейкі доступ. Ну і які быў выхад? Пашыранай калідоры ўздоўж сцен. Натоўп ішоў да мошчаў па крузе, агінаючы алтар, і наогул не прасякаўся ані са святаром, ані з людзьмі мясцовымі, якія прыйшлі там маліцца. Выходзіць, што паломнік абыходзіць цэнтральную прастору па крузе. Алтар зроблены трошкі вышэй, і таму людзі ідуць да мошчаў сваім патокам, не перасякаюцца са святаром, не перашкаджаюць малітве, і заадно змогуць зрабіць тое, дзеля чаго сюды і прыйшлі. Бо акурат вось тут, у гэтым паўкрузе, яны і размясцілі гэтыя мошчы.